Як пісаў Алексіс де Токвіль у сваёй працы «Дэмакратыя ў Амерыцы», пры распаўсюджанні ўсеагульнай роўнасці узнікае такая сітуацыя, калі вось гэтыя роўныя грамадзяне, яны становяцца вельмі вялікай сілай. І вось сіла грамадскай апініі гэта тое, што вельмі моцна ўплывае на палітычны працэс. Але кожны грамадзянін, канешне, можа асэнсоўваць вось гэтую палітычную рэальнасць, мець веду пра яе, як мы казалі, пабытовую, жыццёвую веду, але ўсё ж такі такая комплексная палітычная рэальнасць уадкаваная так, што некаторыя з ідэяў, некаторыя рэчы мы мусім прымаць на веру. Мы не можам ведаць усяго пра палітыку і штосьці мы запазычваем. Мы запазычваем з кніг, мы запазычваем гэтыя ідэі ад людзей, іншых, якія іх вымаўляюць, мы запазычваем іх з медыя і гэтак далей, гэтак далей. Такія комплексы ідэяў, якія вось арганізуюць нашае светаўспрыманне, можна называць ідэалогіямі. І ідэалогіі – гэта натуральная з'ява палітычнай рэчаіснасці. Ідэалогіі заўсёды існавалі і, пэўна, заўсёды будуць існаваць у палітычнай рэальнасці. Можна казаць пра тое, што ідэалогія – гэта такое комплекснае светаўспрыманне, якое дазваляе нам разумець палітычную рэчаіснасць пэўным чынам з пэўнага падыходу. Ідэалогія ў пэўным сэнсе эканоміць нашыя рэсурсы на разуменне і дзеянне ў палітычнай сітуацыі. Але ідэалогіі ніколі не да канца не з'яўляюцца праўдай пра палітычнае жыццё. І ўвогуле у гуманітарнай сітуацыі вельмі цяжка казаць пра тое, што штосьці з'яўляецца сапраўдным, асабліва ў зменлівым свеце, асабліва ў свеце, які не толькі развіваецца па нейкім натуральных законах, але і змяняецца праз нашае дзеянні. Крытыка ідэалогіі развівалася яшчэ з часоў Карла Маркса, які вельмі ясна асэнсоўваў тое, што ідэалогія з'яўляецца пэўнай ілжывай, аблуднай свядомасцю для людзей, што ідэалогія выкарыстоўваецца, каб падтрымліваць пэўны сацыяльны парадак. Далей Карл Мангейм аналізаваў ідэалогіі як тое, што ствараецца пэўнымі сацыяльнымі групамі. Жыццё ў межах пэўнай сацыяльнай групы, ў межах працоўнага клясу альбо страты буржуазіі, альбо прыналежнасць да эліты ці наадварот да нейкіх маргінальных групаў, яно ўплывае на тое, якія ідэі людзі запазычваюць, якія ідэі яны робяць сваімі, як яны глядзяць на свет. І вось гэты погляд на свет ёсць ідэалагічным поглядам групы, ён абумоўлены групай, як пра гэта кажа Карл Мангей. Што для нас тут важна? Што ў гэтай крытыцы ідэалогіі ідэалогія не разумеецца як штосьці сапраўднае, як штосьці, што адлюстроўвае рэчы такімі, як яны ёсць. Гэта ёсць толькі пэўны пагляд альбо сацыяльнай групы, альбо класа, альбо страты. І ён звязаны з пэўным тыпам сацыялізацыі, засваення палітычнай веды пра гэтую рэальнасць. Тым не менш, ідэалогіі існуюць, яны функцыянуюць, і нават мы можам назіраць там барацьбу ідэалогіяў. Такая барацьба ідэалогіяў паміж сабою абвастраецца падчас супрацьстаяння буйных палітычных сістэмаў у свеце. У канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, калі адбываўся крах Савецкага Саюзу, разгортваўся вось такі натуральны ідэалагічны крызіс, дзе людзі вызначаліся ўсё ж такі, якім шляхам трэба ісці, шляхам капіталізму альбо шляхам вяртання да сацыялізму. Але пасля краху сацыялістычных сістэмах амаль па ўсім свеце падавалася, што вось ліберальная ідэалогія, ідэалогія капіталізму, яна перамагла і пачынае дамінаваць у свеце. Гэта дазволіла Фрэнсісу Фукуяме нават напісаць сваё знакамітае эсэ пра канец гісторыі. Але ў апошнія гады
асабліва з такім з'явам, як выхад Брытаніі са складу еўрапейскага звязу, з брэксітам, з пад'ёмам у Еўрапейскім саюзе новых правых, з выхадам на палітычную сцэну і арэну ў Злучаных Штатах Дональда Трампа, мы зноў кажам пра ідэалогію. Мы бачым, што ідэалогія вяртаецца, што канкурэнцыя ідэалогіяў становіцца чымсьці важным, і людзі гатовыя змагацца за справядлівасць і важнасць той ці іншай ідэалогіі. Але ж вось тое, што ідэалогія вяртаецца, яшчэ не робіць яе чымсьці сапраўдным, не робіць яе сапраўднай ведай пра палітыку. Ідэалогія, як яна крытыкавалася Марксам, як была і ўжывай свядомасцю, як была чымсьці несапраўдным, так яна і застаецца. Ідэалогія – гэта тое, што ненатуральнае, гэта тое, што ствараецца, тое, што канструюецца людзьмі. І вось гэта канструктыўная сутнасць ідэалогіі, яна нікуды не знікае. У сённяшнім свеце выбар пэўнай ідэалогіі, хоць мы ведаем пра ейную ложнасць, ён з'яўляецца добравольным, і чалавек у прынцыпе можа абраць пэўную ідэалогію. І я б сказаў, што гэтае абранне ідэалогіі, яно у пэўным сэнсе неабходнае для эфектыўнасці палітычнага дзеяння і разумення палітыкі. Бо зноў такі, мы не можам праверыць там усю сукупнасць ідэяў, мы не можам авалодаць усёй ведай пра палітыкі, таму некаторыя рэчы мы мусім прымаць на веру. І вось абранне гэтай ідэалогіі, той ідэалогіі, якая блізкая нам па нейкіх палітычных каштоўнасцях, па таму, што мы хацелі прабіць, з'яўляецца такім важным для чалавека крокам. Бо што карыснага ад гэтага, гэта тое, што праз ідэалогію мы можам атрымаць, ну, такую цэльную рамку разумення гэтай палітычнай рэальнасці. Хай сабе мы і будзем ведаць пра тое, што гэтая рамка ідэалогіі з'яўляецца канструктыўнай і ну, не цалкам сапраўднай. Тым не менш, калі мы становімся на пэўную ідэалагічную пазіцыю, з гэтай ідэалагічнай пазіцыі мы можам бачыць і іншых палітычных суб'ектаў у гэтай прасторы, якія маюць адрозныя ад нас ідэалагічныя погляды, стаяць на розных, ад розных ад нас каштоўнасцях. І гэта дазваляе нам самавызначыцца ў палітыцы. Самавызначыцца, зразумець свае каштоўнасці, з гэтых каштоўнасцяў сфармуляваць свае мэты палітычнай дзейнасці. І вось гэтае самавызначэнне, яно неабходнае для ўвахода ў палітыку і ўсвядомленага дзеяння ў палітыкі. Такім чынам, набыццё пэўнай ідэалогіі, прысваенне пэўнай ідэалогіі не з'яўляецца нейкім падманам для нас. Яно, наадварот, дазваляе нам уваходзіць у палітыку, ставіць мэты і ажыццяўляць там эфектыўныя дзеянні. Можна разглядзець асноўныя лініі ідэалагічнага напружання, якія разгортваюцца ў сучасным свеце. Такімі лініямі, ну, традыцыйна з'яўляліся каардынаты, ось калі вы уявіце такую каардынатную плоскасць, дзе зверху мы пакладзем аўтарытарызм, а знізу індывідуалізм, то мы зададзім такую расцяжку, дзе розныя палітычныя сілы, альбо нават мы самі штосьці ўважаем за больш правільнае ў арганізацыі палітычнай сістэмы. Альбо кіраванне ну, нейкіх адных групаў і адлучанасць масаў ад палітыкі, альбо кіраванне шматлікіх групаў і індывідуумаў, якія ўплываюць на прыняцце палітычных рашэнняў. З іншага боку, мы можам пакласці другую лінію палітычнага напружання, дзе з аднаго боку будзе рэгуляваная эканоміка, а з іншага боку будзе там свабодная, нерэгуляваная лібертарыянская мадэль эканомікі. І тады ў гэтай прасторы, ў гэтых чатырох квадратах мы можам размяшчаць розныя палітычныя сілы і бачыць, вось, як яны арганізаваны.
Прыкладна да 60-х гадоў асноўнай лініяй напружання была якраз канкурэнцыя паміж свабоднымі і рынкавымі эканомікамі, ну і ўленнямі пра рэгуляваную эканоміку. І з аднаго боку на баку рэгуляванай эканомікі знаходзіліся сацыялісты, тады як кансерватары і лібералы выступалі за больш свабодныя рынкавыя адносіны. Але праз некаторы час вось гэтая лінія палітычнага напружання змяняецца. І нават змяняюцца самі вось намінацыі ў гэтай лініі супрацьстаяння, што зараз ужо не так хіба важна, наколькі гэтая эканоміка рэгуляваная альбо свабодна рынкавая. Гэтыя дэбаты адышлі ў мінулае. І так ці інакш зразумела, што эфектыўныя сістэмы эканамічнага рэгулявання нейкім чынам спалучаюць у сабе як рэгуляванне з боку дзяржавы, так і функцыянаванне свабодных рынкавых механізмаў. З'яўляецца іншая лінія напружання, якая звязана з матэрыяльнымі і нематэрыяльнымі каштоўнасцямі, дзе вось на адным боку будуць такія партыі, якія вызнаюць ці рухі, якія вызнаюць такі скрайні індывідуалізм пры арыентацыі на матэрыяльныя каштоўнасці. Вось існавалі такія партыі, партыі аўтамабілістаў, напрыклад. А вось з іншага боку з'яўляюцца такія новыя палітычныя рухі з 80-х гадоў, і ў 90-х яны становяцца партыямі, як зялёныя. Яны арыентаваныя на большы ўдзел дзяржавы ў рэгуляванні жыцця, і ў гэтым сэнсе яны па лініі індывідуалізм, аўтарытарызм, ну, трохі больш, скажам так, аўтарытарныя, а з іншага боку яны арыентаваныя на нематэрыяльныя каштоўнасці, на экалагічныя паводзіны, на захаванне навакольнага асяроддзя і гэтак далей. Але эвалюцыя на гэтым не спыняецца. І сённяшняя лінія палітычнага напружання пераходзіць далей, і мы можам, захаваўшы вось гэтую супрацьпастаўленне матэрыяльнага і нематэрыяльнага, змяніць гэтыя лініі аўтарытарныя, індывідуальныя, і замест аўтарытарнага паставіць закрытасць палітычнай сістэмы, а насупраць індывідуальнага паставіць адкрытасць. Сёння гэта хіба асноўная лінія напружання паміж палітычнымі сіламі і палітычнымі ідэалогіямі. Адны палітычныя ідэалогіі сёння заклікаюць да закрытасці ад знешняга свету. Вось тая глабалізацыя, якая спарадзіла адзіны свет, адзіны эканамічны свет, дзе ўсё звязана і, пэўным сэнсе, адзіны палітычны свет. І гэта стварае такую сітуацыю, калі немагчыма адмежавацца ад гэтага знешняга свету, схавацца ад яго. Але такія спробы існуюць. І адныя з краінаў, ну, як сёння Польшча ці Злучаныя Штаты ці Вялікабрытанія, яны спрабуюць наноў замыкнуць мяжу і, ну, вот такім чынам забяспечыць бяспеку ад прытока мігрантаў са знешняга свету, альбо забяспечыць інтарэсы сваіх грамадзянаў, якія разбураюцца вось гэтым знешнім глобальным эканамічным светам. Тым не менш, падаецца, што і рэакцыя закрыцця, якую выкарыстоўваюць такія краіны, як Польша, Венгрія, Аўстрыя, у пэўным сэнсе зараз Злучаныя Штаты, і палітыка адкрыцця, якую вось дэманструе Германія, якая дастаткова адкрыта спрабуе ўзаемадзейнічаць са знешнім светам, у тым ліку і па пытаннях міграцыі, яны так ці інакш выкарыстоўваюць звязанасць краінаў у сусветнай эканомікі. Гэта значыць, што яны выкарыстоўваюць гэтыя трэнды глабалізацыі дзеля вырашэння сваіх палітычных задачаў. Што сёння Трамп ведае, што немагчыма пабудаваць сцяну з Мексікай і немагчыма адгарадзіцца ад мігрантаў,
Але ён выкарыстоўвае гэтую рыторыку, ён націскае на вось гэтыя балючыя ідэалагічныя кропкі дзеля таго, каб вырашаць пэўныя ўнутраныя задачы трансфармацыі ўлады. Ну, вот вельмі добра гэта бачна на прыкладзе зараз права і справядлівасці, якая, выкарыстоўваючы страхі супраць знешняга свету, спрабуе ліквідаваць пэўную незалежнасць судовай сістэмы, што ўжо выклікае нараканні з боку еўрапейскага звязу, які можа у хуткім часе распачаць працэс адлучэння Польшы ад прыняцця рашэнняў у еўрапейскім звязе.